Боже, дапамажы мне, калі ласка. Я не ведаю, што мне далей рабіць. Як мне сказаць пра гэта маім бацькам? Я адна! Я ў гэтым вінавата! Боже, калі ласка, дапамажы мне! Анечка, дачушка, тебе дрэнна. Можа вызваць лекара? Не, мама, дзякую. Мне сёння вельмі баліць галава. Неяк я стамілася за дзень. Ну ідзі, адпачні, можа табе стане лепей. Мамачка, я пайду крыху пагуляю на вуліцы. Ну ідзі, падыхай свежым паветрам. Можа табе і праўда стане лепей. Ну што, зайсці мне сюды? Або не? Мне вельмі сорамна заходзіць у гэтае чыстае і прыгожае месца. Боже, дапамажы мне, калі ласка! Я не ведаю, што мне далей рабіць. Я разумею, што аборт – гэта самае цяжкае. Але другога выйсця я не бачу. Калі мае бацькі даведаюцца пра гэта, яны мяне выганяць з хаты. Але калі я заб'ю гэта нявіннае дзіцятка, Боже, калі ласка, дапамажы мне! Марыя, ты моя сапраўдная маці, не пакінь жа мяне. Дапамажы мне знайсці правільны шлях у маім жыцці. Кожны чалавек павінен прайсці сваю дарогу жыцця. Шмат розных выпрабаванняў сустракаецца на яго шляху. Ганна, Ганна, Бог заўсёды з табой. Даверся яму поўнасцю
і ты ніколі не застанешся адна, нават у самых цяжкіх абставінах. Памятай гэта, шмат Езусу прыйшлося вынесці за сваё жыццё. Боже, ты сапраўды пачуў мою малітву. Вялікі дзякуй табе за гэта. Я ведаю, што мне далей рабіць. О, Ганна, ты уже вернулась. Так. Але зараз, мамачка, мне трэба табе нешта сказаць. Я больш не магу так далей жыць. Я цяжарная. Что? Я тебя не зразумел. Ты моя дочка. Моя надея опустился до такой низости. Не, я не веру. На! І каб заўтра аб гэтым ніхто не ведаў. Я не зраблю гэтага. Што? Ты мне будзеш казаць, што ты не можаш? Мяне гэта не датычыць. Як я сказала, так і будзе. Вон от гэтым, прэч, каб духу мне твайго тут больше не было. Больше ты мне не дачка. Калі не зробіш таго, аб чым мы табе з бацькай кажам, пойдзеш адгэтуль, куды хочаш. Я не зраблю гэтага. Я не заб'ю свайго маленькага. Ні за што. Яшчэ як? Вырашай сама твоё жыццё. Бацька, ты ведаеш, што гэта за дзяўчына? Не. Пойдём. Мама, тата! Яны не вынеслі. Яны адракліся ад мяне. Першае, самае цяжкае выпрабаванне, якое паставіў на іхнім шляху Бог. Яны не вытрымалі. Як жа так? Што мне далей рабіць? Куды мне ісці? І да каго? Я нікому не патрэбна. Хто прыме мяне? Ніхто. А ці гэта і сапраўды павінна быць так? Але хопіць. Гэта маё жыццё. І я вынесу ўсё. Бог мне дапаможа. Я веру ў цябе, мой самы надзейны і лепшы сябар. Бацька, які ад мяне ніколі не адрачэцца, дапаможа і падтрымае мяне. Ты заўжды са мною. Да пабачэння. Бывайце, мои родныя бацькі. Напэўна, так і сапраўды будзе лепей. Прайшоў час, наступілі каляды. Бацькі Ганны былі запрошаныя на паказ сцэнкі, прысвечаныя калядам. Як прыгожа ў гэтым касцёле. Я яшчэ ніколі тут не была, але людзі кажуць, што гэта такое святое месца. Але ж і праўда? Цішэй, Надя. Вось ужо пачала. Даўным-даўно яўрэі, што жылі ў Палестыне, ведалі старадаўнія прадказанні,
что Бог спошле на землю короля, який принесе спокой и радость на землю. Нават у палаце короля Ирода слуги переговаривались помеж собой. Однойчы ночью до молодой женщины Марии завитал цудовный гость, анёл, и сказал: Вітай, Марія! Я, ангел Габриэль, приношу тобі добру новину. «Новину мне?» Пан Бог вибрав тебе з усіх жанчын на свеце на маці свайго сына. Бог выбрал мяне. Як гэта магчыма? Для Бога усё магчыма. Будзеш мець сына, і ён будзе сынам Бога, і ты дасі яму імя Езус. Нехай будзе, як хоча Бог. Я буду яму паслухмяным. Мария кохала мужчину по имени Юзеф. Однойче ночью до Юзефа пришел у сне анёл и сказал: Юсеф, Бог мой великий и цудоўны план для цябе і Марыі. Марыя народзіць Сына Божага, якога вы чакаеце. Апякуйся Марыі і малым Езус. В хуткім часе пасля гэтага Цезар Аўгуст пажадаў пералічыць усіх людзей у сваёй імперыі. І вось Марыя з Юзефам накіраваліся ў Назарэт. Сабраліся ў Бэтлеем, які знаходзіўся далёка ад Назарэта. Яны вандравалі вельмі доўга. Пасля некалькіх дзён цяжкага падарожжа яны прыйшлі ў горад. Усе заездныя дамы былі ўжо заняты. Мы хотели бы покой для меня и моей жонки. Так, кожен хотел бы, але у нас уже зашла гостей. Мой муж охотно принимал всех подорожных, и теперь целая наша семья свадьбу. Мы так долго вандровали. Что здарылася у гэтых людзей? Хочешь дать покой, а ты расшеф? Ой, мне вельмі шкада, але у нас няма вольных пакояў. Поглядите, моя жонка мае дзіця, і яна вельмі змучаная. Я ведаю, што мы зробім. У мяне ёсць на полі стайня, дзе спіць жывёла, але хоць будзе мець дах над галавой. Будзе цяплей і прыемней, чым пад голым небам. Што ж, дзякую і за гэта. Няхай Бог будзе з вами. А не добрыя людзі. Юзеф з Марыяй накіраваліся за горад, у стайню. Гэтай ноччу адбылася цудоўная падзея. Нарадзіўся Сын Божы. Марыя з Юзефам былі так закаханы ў гэта дзіця, як і Отец Божы. І вось ён абвясціў усім на зямлі: Вітайце, не бойцеся, я прыношу вам добрую навіну. У горадзе Бэтлеем нарадзіўся Сын Божы. Гэта кароль, абяцаны Богам. Ён спіць у яслях, у стайні. Часам, далёка на ўсходзе, мудрацы ўбачылі незвычайную зорку і накіраваліся за ёй. Прошу прабачэння. Нічога страшнага, гэта была і моя віна. Не, гэта за мяне. Я сапраўды не глядзеў, куды іду. Я якраз заўважыў гэту новую зорку. Я таксама. За супадзенне я таксама назіраю за зоркамі. Я...
Штосьці незвычайнае? Мяне завуць Бальтазар. Мяне зовут Каспер. Мое імя Мельхиор. Скажите, калі ласка, што вы думаеце пра гэту новую зорку? Я ніколі раней не бачыў такой зоркі. Гэта зусім новая з'ява. А можа гэта зорка знак ад Бога? Конечно, гэта знак ад Бога. Патрымайце, я нічога не разумею. Знак ад Бога? Разумееш, паводле падказання на небе должна з'явіцца яркая зорка у дзень нараджэння вялікага караля. Я чытаў у кнізе, што гэта новая зорка паказвае дарогу да новага караля. Нарадзіўся новы кароль. Мы так доўга чакалі. Тада мы пойдзем за ей. Конечно. Абавязкова. Мудрацы вырушылі за зоркай, але не ведалі, куды яна іх прывядзе. Господар, у мой владыка, я не веду як, але я повинен вам сказать, что сталося штосьці вельмі незвычайнае. Скажи мне нарешті, що такое? Але нехай це буде добра новина, бо інакше... Так, добра вина. Справа в тим, що прийшли мудреці з усходу. Так, і що далі? Кажуть, що хочуть побачити короля. Тоді приведи їх сюди. Але так само кажуть, що хочуть побачити новонародженого короля. Это, напевно, некая помилка. Ті вони думають, що я вже народився. Може, не хочуть побачити нікого іншого? Який інший король? Глупо! Это смешно. Який інший король? А коли хтось прикидывается, что является королем, хочу ведать, что я на самой справе, и он подходует об этом. Даю слово. Так, мой владыка, конечно, владыка, а лишь что мне? Что мне сказать этим мудрецам? Скажи, как и впрямь. Або нет. Я твою тут треба робить. Приведите сюда моего советника и поспеши. Я пришел, Ваша Высокость. Ты ведаешь что-нибудь про новонародженного короля? Что? Он уже народился? А кто повинен был народиться? Вы король. Але я король! Я маю на увазі гэтага, другого. Якого другого? Про якого ви говорили? Я нічого не веду ні про якого короля. Мне здається, що усі про його ведуться, кроме мене. Чому мені ніхто нічого не говорить? Ти мені повинен усе розказати, що ведаєш про гэтага новонародженого короля. У старожитних книгах говорится, что он народится в Вифлееме. Так говорять старожитні книги? З мене копиш гэтага, можеш істи. Мой владыка. Приведи сюди гэтых мудрецов. Зараз. О, владыка, ось і прийшли ваші мудреці з сходу. Король Ірод, ці ў тваім палацы ёсць новы король? Адкуль вы даведаліся пра яго? Мы убачили на небе новую вялікую зорку. Незвычайно прыгожую. Найярчэйшую. Это знак от Бога. Мы идем за ее светло, бо она нас приведет до нового короля. Хочем отдать ему пашану. Гэтага нового короля тут нема. А дзе ж ён тады? Дзе ён? У Бетлееме. Я не упэўнены, але, можа, вы яго адшукаеце? Так, вельмі вас об гэтым прашу, бо я таксама хачу аддаць яму паклон. Мудрацы пакінулі палац Ірода, но зноў убачылі тую яркую зорку і накіраваліся за ёй.
країни. Хочемо вшанувати народження короля. Ці можемо увайсти. Ведаем, што гэта дзіця новы кароль. Нас прывяла сюды зорка. Дзякуючы ёй мы дайшлі сюды. Мы прынеслі дары. Мудрацы подаровали Иисусу пахучее мира, ладан и золото. Гэта мы дзякуем, што маглі ўшанаваць нараджэнне караля. Дзякуем таксама Богу за яго дабрыню, бо спаслаў нам свайго сына. Славим Бога и будем радоваться, что Он спаслал нам своего Сына. Хвала Табе, Боже, и хвала Табе, Сын Божий. По дорозе назад мудрацы не наведали палац Ирода, а пошли далей по земле обвещать об нараджении нового короля, який спаслав на землю спокой и радость. Успокойся. Что с тобой? Все добре. Пошли адгадуль хутчэй. Прайшоў час. Ганначка рашыла ўзяць на сябе ўсю адказнасць і дастойна выгадаваць гэтае дзіцятка. Што толькі не сустракалася на яе шляху. І гора, і радасць, і голад, і холад. Але яна трымалася мужна. Яна пераадолела ўвесь страх і жах гэтага жыцця. Яна вырашыла, што ніколі не пакіне сваю малютку, будзе з ёй да канца жыцця. Яна не зрабіла таго, што хацелі ад яе бацькі. Яна нарадзіла гэтае дзіцятка. Надышлі каляды. Бацька, што мы нарабілі? Мы выгналі з хаты нашу адзіную, любімую дачушку. А як яна там? А як там маленькі? А можа яна памерла? А не прэч, адгэтуль такія думкі. Супакойся. Усё з ёй будзе добра. Бацька, я ведаю, што рабіць. Апранайся, пашлі хутчэй. Мой маленький, як я тебя люблю. Что? Ты снова мне усмехнулся? Так, я тебя разумею. Ты ж мой анёлочек. Я тебе никого не отдам. О, Ганна, дачушка. Мама, тата! Ганночка, дачушка, прабач нас. Мы не павінны былі з табой так абысціся. Так, я пробачаю вас.